Дарагія мае парафіяне, умілаваныя у Хрысце Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі. Сёння хацеў бы з вамі схіліцца над таямніцай сэрца Езуса. Бо перажываем чэрвень месяц, прысвечаны Божаму сэрцу. І распачну ад слоў прарока Іераміі з першага чытання, дзе прарок кажа: «Пане магуццяў, які выпрабоўваеш праведніка, ты глядзіш на задумы і сэрца». Бог глядзіць глыбока на наша сэрца, і толькі Ён ведае яго. Ніхто з людзей не ведае глыбіні нават уласнага сэрца. Упэўнены. Таму што наша сэрца пасля першароднага граху нестабільнае, няма сталасці. Яно зранена. Вы думаеце, браты і сёстры, што сэрца, прабітае на крыжы Божаму Сыну, і рана на яго сэрцы, гэта яго датычыць толькі? Ён гэту рану прыняў, таму што ўсе нашыя сэрцы зранены. Усе. І гэта глыбокая рана на сэрцы Езуса, это якраз такі тая рана, у которой усе нашыя раны аздараўляюцца. І толькі ў ёй, толькі ў сэрцы Езуса можа аздаравіцца сэрца чалавека. Ні адзін кардыолаг не мае ўплыву на глыбіню сэрца. Тут справа не пра орган, бо сэрца — гэта цэнтр маёй душы. У Бібліі сэрца — гэта сімвал душы. Да? І цэнтр нашай душы — это сэрца маё. Езус весь боль, усю немач, усю злосць сатаны прыняў на сваё ўласнае сэрца. Нават после смерти не далі яму спакою і прабілі дзідаю сэрца. І хачу, каб мы сёння з вамі тое, аб чым мы молімся, заканчваючы літанію да Найсвяцейшага Сэрца Езуса, вось гэта вызванне. Езу, ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобным, каб мы разважылі і прынялі праўду аб тым, што мы не толькі гэта вуснамі гаворым, нам патрэба прыняць сэрцам гэта і сэрца адкрыць Езусу, каб Ён нашае сэрца сапраўды пачаў змяняць. Але адзін варунак. Езус кажа: «Прыйдзіце да мяне». Езус не палезе рэаніміраваць нічыё сэрца сам, пакуль мы не прыйдзем, пакуль не дадзім. Пры гэтым хачу згадаць і падзякаваць тым парафіянам, которые працягваюць кардыотэрапію, хоць зараз у летні перыяд яе няма, падчас адарацыі кругласутачнай, якія ходзіце на сустрэчу з Езусам. Там происходит аздараўленне нашых сэрцаў. І тыя, хто ўжо опыт мае адарацыі, добра гэта ведаюць і разумеюць, што там Езус суцішае наша сэрца, там Езус дакранае мяне, там аздараўляе, там да знаёмы спакой. Бог, які глядзіць на задумы і на сэрца нашае, даў нам сэрца Езуса для таго, каб мы там аздараўляліся. І давайте на некаторае вызванне літаніі да Найсвяцейшага Сэрца звернемся і паглядзім, і захочам, і папросім Езуса, каб эту ласку, которую Ён жыве, як Сын Бога, і, адкрыўшы сваё сэрца, раздзяляе тым, хто просіць і хоча, каб мы прыймалі гэтыя дары Божыя. Мы идем до сэрца Езуса ў часе камуніі, мы прымаем сэрца Езуса. Я буду часто об этом повторять, каб мы не привыкли до камуніі. Мы идем да камуніі, практыкуючыя католікі, кожную нядзелю, некаторыя кожны дзень на імшы святой. Мы, святары, кожны дзень Эўхарыстыю адпраўляем, спажываем сэрца Езуса. Д'ябал робіць усё, каб мы у нашым нават рэлігійным жыцці не рабілі ад сэрца, а так, паверхнасна. Таму што ён баіцца дотыка сэрца Езуса. І таму зневаляе сэрца нас, адхіляе рознымі праблемамі, зневаляе рознымі няволенасцямі, каб сэрца было змучана. Але как раз таки змучанае сэрца мае права схавацца ў сэрцы Езуса. Сэрца Езуса, святыня Бога, змілуйся над намі. Вы думаеце, прыходзячы в касцёл, альбо ў капліцу, альбо ў найпрыгажэйшы будынак, не ведаю, рэлігіёзны, там, не ведаю, Ватыкане, в якую-нибудь базыліку, думаеце, што у самым храме жыве Господь? Не. Калі Господь казаў будаваць Давіду храм, да, і праз пророка, Бог не жыве ў храмах. Храм — это место, в котором место культу, где мы збіраемся, каб пакланяцца Богу сям'ёй. Але што ёсць, хто ёсць святыняй Бога? Сэрца Езуса, Эўхарыстыя. Это дом Бога. Вы разумелі? На працягу летняга перыяда наш касцёл адчынены, дзякуючы валанцёрам, легіянерам, якія старожаць, каб касцёл быў адкрыты і можна было заходзіць. Мы курсируем тут часамі розным чынам, да? Ідзіце да сэрца Езуса, зайдзіце, адпачніце. Аддайце яму тое, што вас турбуе. Памятайце, што святыня Бога — это сэрца Езуса. Там Бог. А Езус так мудра зрабіў, да, Господь наш, слава Ему, што пакінуў нам Эўхарыстыю, пакінуў нам сваё сэрца тут жывое, у тайне, закрытае ад вачэй людскіх, яно даступнае толькі веруючаму чалавеку. І калі ты прыходзіш да святыні Бога, занураешся ў сэрца Езуса, твоё сэрца пачынае адпачываць. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, змілуйся над намі. Мы шукаем дабрыні, мы шукаем цеплыні, мы шукаем любові. Это натуральна. Мы ўсе галодныя любві. Калі мы, як людзі, маючы ў сабе хоць трошкі любові Божай, умеем ей дзяліцца, то это прыемна, так павінна быць. Але ў многіх людзей няма любові. І яны шукаюць дзе ўгодна. В алкаголе, в блудзе, у працы, у кар'еры, у войнах. Это тоже свайго спосаба некія амбіцыі заспакаення нечага. Дзе знайсці дабрыню і любоў? Сэрца Езуса. Дабрыні і любові поўнае. Туда надо окунаться. Расплываться в любові Езуса. Езус сястры Малгажаце Мар'я Алякок казаў: «Маё сэрца палае». І тут яшчэ одно вызванне ёсць. Сэрца Езуса — палымнеючае вогнішча міласці. Палымнеючае вогнішча міласці, змілуйся над намі. Гарыць Господь, гарыць любоўю. Огонь любві. Езус кажа: «Я так жадаю, каб агонь, які я прынёс, разгарэўся». Дабрыня і любоў у нашых сэрцах, спачуванне, салідарнасць, цярпенне — это ўсё сэрца Езуса. Мы остываем, мы змучаемся, калі мы не чэрпаем сэрца Езуса. Все мы хворыя. Ніхто з нас не любіць па-сапраўднаму, не ўмее любіць па-сапраўднаму. Калі занураешся ў сэрца Езуса, пачынаеш любіць інакш. Бо гэту здольнасць дае Господь. Сэрца Езуса — прага адвечных вышыняў. Нам часамі трэба даследаваць сэрца. Чаго яно прагне? Чаго прагне сэрца? Каго прагне сэрца? А Слова Божае кажа: «Дзе скарб твой, там і тваё сэрца». Наша сэрца павінна прагнуць адвечных вышыняў. Мы людзі, мы на образ Бога створаныя, не толькі зямных справаў прагнуць, духоўных рэчаў, духоўных Божых рэчаў мы павінны прагнуць. І толькі сапраўды веруючы чалавек, які нешта робіць для свайго сэрца, для сваёй душы працуе, ён мае ў сабе вось эту ласку ад Бога, што Дух Святы абуджае маё сэрца да адвечных вышыняў. Мы не канцэнтруемся толькі тут, мы жывём надзеяй на жыццё вечнае. Як апосталы пісалі, закончыў свой бег, Павел апостол кажа, да, хачу атрымаць вянец хвалы Божай, удзячнасці. Не? Так трэба, ну, жыць, працаваць, цярпець, да? Каб прагнуць узнагароды Божай, не людской, Божай. Сэрца Езуса цярплівае і вялікай міласэрнасці. Здабываць цноты, да, сэрца Езуса, дабрадзействы Божыя здабываць для сваёй душы, для свайго сэрца. Велічнасць твайго сэрца залежыць ад таго, як ты з сэрцам Езуса супрацоўнічаеш. Цярплівае. У нас няма цярплівасці. Няма. Мы психуем, мы нервуемся, мы раздражаемся, мы злимся, мы гневаемся. Хто здабывае цярплівасць Божую? Той, хто занураецца ў сэрца Езуса. А міласэрнасць? Гэтую якасць абсалютна чалавек не мае ў сабе. Быць міласэрным — это значыць быць Езусовым. Хто праяўляе міласэрнасць? Той, хто мае Бога у сэрцы, у душы. І цэлае літанне. Калі маеце калі час проста, возьміце літанію і не проста вуснамі, а ціхонечка, разважаючы, памаліцеся і падумайце, сколькі тут багацця ў сэрцы Езуса. І гэта ўсё Бог можа ахвяраваць табе і мне. Толькі мы павінны быць гэтага свядомымі і чэрпаць сэрца Езуса, прыходзіць да яго і чэрпаць. І тады і сённяшняе Евангелие, которое мы пачулі, становіцца рэальнасцю для веруючага чалавека. Мы перастаём звяртаць увагу на людзей, мы перастаём звяртаць увагу і баяцца людзей. А мы ў большасці сваёй жывём только характарыстыкай. А што скажуць людзі? А што падумаюць? А як адрэагіруюць? Што Езус кажа? Не бойцеся людзей. Бо няма нічога схаванага, чтоб не адкрылася. Перад Богам хадзі. Не людзей бойся, Бога бойся, Бога любі. Езус кажа: не бойцеся нават тых, хто цела забівае. Душы не змогуць забіць. Але каго Езус кажа баяцца? Бойцеся таго, хто можа і душу, і цела загубіць у гіене. Сатаны бойтесь. Зла бойтесь. Духовной смерти бойтесь. Божую боязнь здабывайце. Сэрца фарміруйце на ўзор сэрца Езуса. Бо толькі Господь можа успакоіць, аздаравіць, вылечыць і напоўніць твоё сэрца. Найважнейшы кардыолаг. І адзіны, который можа аздаравіць сэрца, это Езус. Недавно нават сустракаўся ў размове з врачом, псіхатэрапеўтам, і размаўлялі пра раны, пра крыўды, тое, што на кардыятэрапіі з вами мы перажываем з Господам, да? І яна кажа: «Отец Мікалай, так, я гэта псіхалагічна, медычна ўсё разумею, вы праўду кажаце. Але сама сабе памагчы не магу, хоць я і лекар». І кажу: «Так, не, ніхто з нас сам сабе не паможа. Адзіны кардыолаг — Езус. Ён не псіхатэрапеўт, он кардыолаг. Езус». Таму, мои дарагія, ушаноўваючы сэрца Езуса ў гэтым месяцы, который ўжо заканчваецца, але сэрца Езуса адкрытае, заўсёды адкрытае. Бярыце і ешце, бярыце і піце, чэрпайце з майго сэрца. І прашу вас сёння, калі будзем ісці да камуніі, неабыякава, з адкрытым сэрцам, з болем, тое, што ты сёння маеш, стан сваёй душы, свайго сэрца аддай Езусу і вазьмі ў яго тое, што ён хоча табе сёння ахвяраваць у камуніі. Амэн.